Так склалася, што літаратурная спадчына Людвіка Кандратовіча, больш вядомага як Уладзіслаў Саракомля, належыць і беларусам, і палякам. Не толькі таму, што Саракомля пісаў і па-польску, і па-беларуску, але і таму, што нашы краіны доўгія стагоддзі былі звязаны гістарычна. Творчасць паэта і краязнаўцы была набліжана да простага беларускага народа, яго гераічнай мінуўшчыны, фальклёру. Таму побач з Бёрнсам, Шаўчэнкам Саракомля быў адным з любімых паэтаў рускай інтэлігенцыі. Верш «Паштальён» у перакладзе Леаніда Трэфалева, «Когда я на почте служыў ямщиком», спявалі па ўсёй Расіі. Цяпер ж пан Кандратовіч лічыў нашчадкам вялікага княства літоўскага. Усе яго творы прасякнуты безмежнай любоўю да бацькаўшчыны. Ішоў бы да Літвы абдзёрты і босы. Хворы вярнуў бы здароўе сваёй душы ад шклянкі вады з Нёмана альбо гарыні. Кандратовіч Саракомля быў упэўнены, каб палюбіць родную зямлю, трэба пазнаць усё яе аблічча, таму і падарожнічаў, натхняўся, вывучаў фальклор, гутарыў з народам, трапляў пад пільнае вока царскай паліцыі. Гісторыя і хараство беларускіх мястэчак і іх ваколіц апісаны Людвікам Кандратовічам больш за 150 гадоў назад. Цікава паглядзець на іх сёння з гэтай гістарычнай адлегласці. Гэтае сціплае мястэчка было першым горадам, які бачыў я ў жыцці. Калі ідзеш ад замка ў горад, перш за ўсё на вочы трапляецца колішняя езуіцкая святыня ў чыстым італьянскім стылі, у падзямеллях якой месцяцца зямныя астанкі багатых, слаўных і магутных уладароў Нясвіжа. У гэтым ціхім касцёле пачуў я першы раз голас арганаў. Прыняў там першы раз святое прычасце, якраз там, на школьнай лаве, пакаштаваў я пладоў навукі. Пад высокім і прасторным скляпеннем, ва ўрачыстым паўцені, якога не можа сагнаць святло з высокіх вокон, цябе агортвае некае пачуццё скрухі і пашаны да святой старажытнасці, сляды якой сустракаеш всюды. Сам замак, акружаны глыбокім ровам, асыпаны высокім валам, можна прыняць на першы погляд за вельмі ўмацаваную крэпасць, але, агледзеўшы гэты ансамбль, трэба прызнаць, што ўзводзіўся ён хутчэй як раскошнае панскае жытло, чым пабудова для абароны самога месца і горада. З іншых найбольш цікавых муроў Нясвіжа можна назваць гарадскую ратушу, высокая вежа якой колькі дзясяткаў гадоў узвышалася над іншымі вежамі горада, але пашкоджаная пажарам 1836 года займела смешны выгляд. Нарэшце, пры ўездзе са Слуцка брама ў форме аркі з капліцай і абразом Маткі Боскай, над якой відаць горды надпіс «У час панавання князя Караля II». 16 красавіка 1844 года Кандратовіч абвянчаўся ў фарным касцёле Нясвіжа
с 16-годовой Паулиной Митрашевской. Молодые переехали жить до батьков Людвика у Залучша под Мир. Але замест удалой працы арендатора Людвика Кондратовича напоткала поэзия. Паркановой трапіш вулкай да старой пахілай хаты. Да зямлі яе прыгнула, мох страху закрыў і латы. Цераз шчыліны ў драніцы можна немаль бачыць неба. Гэта ўсё мая святліца. Лепшай мне нідзе не трэба. Шкада, што гэтая мясціна нічым не вызначылася ў гісторыі. Яна не была полем якой-небудзь гістарычнай бітвы. Тут няма ніякага замчышча, няма нават мястэчка, якое б карысталася магдэбургскім правам. Тут заўсёды былі лясы і лясы. Хвоі, елкі ішлі ўздоўж панёмыня ад самых яго вытокаў і, можа, да вусця. Рэшткі гэтых лясоў славяцца яшчэ і сёння, нягледзячы на тое, што кожны год іх бязлітасна знішчаюць гандляры дрэвам. З боку Жукава барка ўязджаеш у мір, як у вёску. Усё больш арыстакратычныя будынкі недзе пахаваліся. Рухаемся мімо ранейшай базыльянскай, а цяпер грэчаскай царквы і паміж крам, змураваных у два рады, паглядных знадворку, але пустых унутры. Калі едзем па вуліцы, што вядзе на Нясвіж, перад нашымі вачыма ўстае ва ўсёй велічы сваіх руінаў мірскі замак. Прыгожы гэта быў замак. Шкада толькі, што ён не праславіўся ніводнай якой-небудзь гістарычнай падзеі. Тут можа ўзнікнуць пытанне, з якой мэтай быў пабудаваны гэты прыгожы помнік дойлідства. Юрый Ілініч, што загадаў мураваць гэтыя сцены, быў не надта багаты магнат. Яму проста хацелася займець тытул валадара замка Святой Рымскай імперыі і пісацца граф Мірскі. А такі тытул прысвойвалі нямецкія імператары толькі ўладальнікам замкаў. Такім чынам арыстакратычная пыхлівасць была краевугольным камнем гэтай пабудовы. Выдавецкія справы ўсё часцей прыводзілі Саракомлю ў Вільню. Там рыхтаваліся да друку яго пераклады лацінскіх аўтараў, мелася выйсці кніга «Гісторыя літаратуры ў Польшы». У верасні 1852 года сям'я Уладзіслава Саракомлі пераязджае ў Вільню. У Вільні Саракомля пасяліўся ў доме Мілера, цесця кампазітара Станіслава Манюшкі. Пасля перабраўся ў больш ціхае месца, дом Доўнара у Абрамавіцкім заводзе. Вострая брама, вежа Гедыміна, шматлікія шпілі касцёлаў радавалі душу паэта. Вось яна, былая сталіца яго краю. Але шумнае сталічнае жыццё было не даспадобы паэту, і ён перабіраецца ў фальварак Барэйкаўшчына, што па дарозе з Вільні ў Ашмяны. У 1854 годзе у газеце «Варшавскі» публікуецца працяг вандровак паэта на рыс Мінск. Спічакі касцёлаў і гмахі,
что здалек кидаются в очи, надають Мінську вигляд города нашмат большего, чем есть он на самой справе. Внутренний вигляд города визначається акуратністю і порядком. Все тут такое чистое, новое, пригожее, что направду импонує своей європейськістю тому, хто, як ми, приїхав з Вільні і чиє вока привикла до стиснутих, заслонених один одним домов, ад яких веє духом вікової старожитності. Найцікавіше місце во всім городі, безумовно, так званий високий ринок, до якого сходяться всі головні вулиці. Упригожують його кафедральний єзуїтський костьол з внутрішньої галереї з високою годинковою вежею. На другім боку ринка – готель пана Поляка, місцевий театр. Третій бок ринка йде паралельно кафедральному костьолу, там же стоїть старий домініканський костьол, недавно узведений розкошний греко-російський собор. З четвертого боку і посередині ринка віднеються магазини, крами, і амаль кожний дом усміхається нам ті зграбною мансардою, ті елегантним балконом. Мінськ я люблю як столицю провінції, де народився, Вільню як столицю моєго краю. Не вмію відрознювати одної любові від другої. Зрешти, полеміка про те, хто більш любить край, до дрянних виників привести не може. Подорожжа пана Кондратовича по родній землі скончилося на 49-м годі життя. Після антицарських виступлень він був арештований у Варшаві і зневолений у віленську турму. Хворого на сухоти поета протримали за кратами амаль місяць. До закінчення слідства було дозволено переїхати на лячення, але 15 вересня 1862 року серце військового лірника перестало битися. По повідомленні штабс-офіцера жандарського корпусу по справах Вілінської губернії полковника Лосєва. 6 вересня у Вільні відбулося урочисте поховання знакомитого польського поета Кондратовича, відомого у літературному світі під псевдонімом Сорокомля. Людей зібралося вельми много, до 10 тисяч. Навіть з сусідніх губерній приїхало шмат особ, каб аддаць апошнюю пашану яго таленту. Людзі збяруцца, дякуй сказаць мне. Тіха заплачуць бацька і маці, перлами слёзы ў сэрце зальсняцца. Ось моя кніжка, ось моя праца, кім ты маніўся стаць чалавечым, панам, уланам, яшчэ там нечым. Каб нават біўся ў мур галавою, век застанешся самім сабою.